Усім прывітанне, мяне клічуць Янка Дарашенко, я з Пінску, і зусім нядаўна на музычных пляцоўках выйшла моя новая песня пад назвай «Сыйду на верш Янкі Купалы». Песня нарадзілася даволі нечакана. У чэрвені я запісаў песню на верш Сергея Есеніна у перакладзе Сергея Махнача, а гэта «Блакітны пажар». І тады я знайшоў вось гэты гітарны сэмпл і вырашыў, што трэба паспрабаваць запісаць песню на верш беларускага клясіка, а менавіта на верш Янкі Купалы. Скажу чэсна, свае аранжыроўкі я пішу, на іх пішу басавую партыю, барабанную партыю, а мелодыя гэта часцей за ўсё нейкія сэмплы, якія я вышукоўваю, выслухоўваю і неяк відазмяняю. Песню на верш рабіць даволі лёгка. Канешне, у цябе ёсць гатовы тэкст, цябе толькі падабраць мелодыю, але варта перадаць той сэнс, той настрой верша ў гэтай песні, які хацеў перадаць аўтар. Менавіта я зрабіў гэта. А калі вы жадаеце паслухаць поўную версію песні, пераходзьце па спасылачцы ў шапцы профіля. Песня даступна на ўсіх музычных пляцоўках. Дзякую за ўвагу.